Альгерд Бахарэвіч. Плошча перамогі. Літаратурныя зацемкі. Кніжка, якая выйшла з друку ў 2023 годзе, мае падзагаловак «Добрыя навіны для добрых людзей». Але кожны разумее, што добрых навінаў у гэтым часе папросту не бывае для добрых людзей. Таму гэтыя словы, калі ведаеш аўтара, успрымаюцца як дражнілка, ці як сарказм, ці як здзек. А заадно і плошча перамогі. Перамогі чыёй і над кім? Хто ў нас такі шчаслівы пераможца? Можа падацца, што добрыя навіны ў нашым часе бываюць толькі для дрэнных людзей. Тых, якія сілай захапілі і незаконна ўтрымліваюць уладу ў краіне. Але гэта ўсяго толькі ілюзія, у палоне якой такія людзі жывуць сваё жыццё. І галоўны герой раману Лёкса Шпуль, які ад пачатку выдае сябе фальшывым шчасліўчыкам, насамрэч алегорыя іншага Лёксы і ўсёй ягонай наварочанасці за гэтыя 30 гадоў. Гэта ён бязлітасны да мясцовых людзей, ён запабягае перад Кітаем, ён непазбежна вядзе свой край да краху, праз, вядомая рэч, хлусню. У ягонай радасці жыве зло. Цытую. Палясоўшчык і ягоная жонка змрочна глядзелі, як Лёкса спрабуе усміхнуцца. Вусны не слухаліся, але ён усё ж расцягнуў іх, і яны забалелі. Ніхто не адказаў яму усмешкай. Але нічога гэтага ў рамане няма. Гэта толькі мая алегорыя таго, пасярод чаго мы ўсе жывем і што ўсе разам адчуваем у гэтым заблытаным часе і ў гэтай атмасферы бясконца трагічных навінаў і такіх самых чалавечых лёсаў. Да таго ж гэта толькі пачатак кнігі, і мы яшчэ не ведаем, што наш герой акажацца фальшывым ды нялюдскім, і адзінае, што ім рухае па-сапраўднаму, гэта страх. Бо ён схлусіў, падмануў усіх, і цяпер сам часам не можа пазнаць сябе. Інтрыга казачнага раману або авантурнай аповесці Альгерда Бахарэвіча «Плошча перамогі» і простая, і складаная. Галоўны герой, каралеўскі вястун, салдат Лёкса Шпуль, вяртаецца ў горад з прайгранай бітвы, каб паведаміць усім, што адбылася найвялікшая перамога. Кароль гэта каралеўства з рэштай войска і морам замарожаных у лёдзе, як рыбы, палеглых ваякаў, прыедзе ў горад праз тыдзень, і за гэты час Лёксу трэба неяк выкруціцца з сітуацыі, калі стане вядома, што адбылося насамрэч. Вестка пра страшную паразу пагражала Лёксу смерцю на шыбеніцы, а так ён усебакова абдораны ўладай герой. Вось толькі гэта самы пачатак праблемы. Аўтар з лёгкасцю стылізуе падзеі ды экстэр'еры пад нейкае умоўнае сярэднявечча. Ні часу, ні месца на зямлі, дзе ўсё адбываецца, мы не ведаем і не даведаемся. Каралеўскі вястун Шпуль ідзе дадому сваёй маці. Цытую. Вось і ён, стары раўчук. Доўгая чарада шчыльна прыціснутых адзін да аднаго дамоў у вокнах неагенчыка. Селядцовы смурод і пах дражджэй з пякарскай вуліцы. Брук, які канчаецца за паваротам. Сабачы брэх з двароў, у якім таксама чуецца
Перамога, слава каралю! Так цяпер крычаць на цэнтральнай плошчы, дзе святкаваць сабраўся ўвесь горад. Нізка павісла над вуліцай бляшаная каўбаса, аб якую можна стукнуцца галавой, калі не нахіліцца. Далёкі прыглушаны шум плошчы. Драўляная шыльда, швачка, шпуль. Лёкса прыўзняў знаёмы камень пад акном, дастаў ключ. Альгерд Бахарэвіч, плошча Перамогі. Літаратурныя зацемкі. Бахарэвічава асалода ад пісання і прыдумляння літаральна нясе яго па старонках, гэта, мабыць, самая галоўная перавага ягонай прозы, тое, што перадаецца і чытачу, які адчувае, што чытанне мае сэнс. Тым часам галоўны герой адчувае асалоду ад свайго новага становішча, таго, хто схлусіў. Яму падабалася быць Лёксам Шпулем. Менавіта цяпер звацца Лёксам Шпулем і жыць у ягонай скуры было так радасна, так прыемна і так выгодна, што ён бы не стаў ні з кім мяняцца ні сваім імем, ні тварам, ні домам. Хоць яшчэ зусім нядаўна ён шмат аддаў бы, каб выйграць у лёсу нешта больш прыстойнае і прыгожае. Але яму не давялося ні з кім мяняцца. Ён быў, як і раней, Лёкса Шпуль. І ўсё ж гэты Лёкса пагардліва адварочваўся ад таго ранейшага і не збіраўся прызнаваць у ім свайго. Канец цытаты. Штосьці пачынае перамяняцца ў галоўным героі. Ён ужо не тая адзінка, як кажуць расейцы ва ўкраіне, мяснога штурму, а падвышаны да каралеўскага афіцэра фактычна эліта грамадства. Хоць яго і непрыемна кранае думка пра тое, што іншыя каралеўскія афіцэры, якіх не было ў бітве, з якой ён быў пасланы вестуном, пакінутыя ў горадзе ў спакоі ды сытасці. Яны ад пачатку ніколі не нюхалі пораху, не знішчылі ніводнага ворага, тады як усе астатнія палеглі на полі бою. Але пра гэта ніхто не ведае. Тым часам інтрыга пра паразу, названую перамогай, працягваецца. Каралеўскі гісторык тлумачыць Лёксу, якім чынам могуць мяняцца месцамі параза і перамога. Лёксу паслалі сюды, каб ён расказаў сваю гісторыю. Цытую. Ёсць вялікая гісторыя салдат, гісторыя каралёў і палкаводцаў, гісторыя інтрыг і дыпламатыі, гісторыя бітваў і дамоваў. А ёсць малая гісторыя, гісторыя маленькіх людзей, якія не выбіраюць для сябе, у якой вялікай гісторыі яны хацелі б жыць. Гісторыя такіх, як ты. Добры гісторык піша абедзве гісторыі, вялікую і малую. Вялікая гісторыя трапіць у вялікія кнігі, якія знойдуць сваё месца ў каралеўскай бібліятэцы. А малая гісторыя трапіць у малыя кнігі, якія ніхто цяпер чытаць не будзе. Каму ёсць справа да маленькіх людзей? Каму цікавыя такія, як ты? Парушынка, ты ніхто. Маленькія кнігі пра маленькіх людзей будуць прачытаныя ў будучыні. Дзеля яе я і пішу. Некалі гэтая гісторыя зробіцца вялікай, а вялікая гісторыя малой. Але ты занадта цёмны і просты, каб спасцігнуць такія ісціны. Значыць, вам не цікава, запытаўся Шпуль. Асабіста мне не.
крыва пасміхнуўся гісторык. Якая мне розніца, што там думае пра сябе нейкі шпуль, пра якога ніхто нічога не ведае і пра якога ўсе забудуць. Ты проста добрая вестка, якую прынесла нам гісторыя. Ужо ж не думаеш ты, шпуль, што ад цябе нешта залежала, што ты герой, што ты неяк паўплываў на вялікую гісторыю. Канец цытаты. Я ўжо не магу аддзяліць алегарычны вобраз ад таго, каго сам уявіў сабе прататыпам. Ён проста як вымаляваны пачынае дзейнічаць у рамане. Дапускаю, што гэта маё вольнае абыходжанне, але тым не менш. Як жа я не паўплываў на вялікую гісторыю, калі схлусіў пра самае галоўнае, а мне ўсе паверылі. Альгерд Бахарэвіч, плошча Перамогі. Літаратурныя зацемкі. Сапраўды, некалі за савецкім часам пісалася вялікая гісторыя камунізму. Нават навуковыя працы пра аўтэнтычны фальклор пачыналіся цытатамі клясыкаў марксізму-ленінізму, хоць і разумелі, што гэта чысты аксюмаран, але віду не падавалі. Ты мог не верыць у камунізм, але публічна павінен быў верыць. Інакш чакала бяда. Выходзілі аграмадныя шматтомнікі Леніна, і не толькі ў арыгінале па-расейску, але і ў перакладах на беларускую, літоўскую ды шмат іншых моваў. Паўсюль былі развешаныя плакаты «Народ і партыя адзіныя». Гэта, відавочна, была няпраўда, але людзі жылі ў гэтым. Цэлыя пакаленні працавалі і гадавалі дзяцей, паміралі пад гэтымі лёзунгамі. Большасць верыла, што гэта не ілюзія, а сапраўднае жыццё. Аднак раптам усеахопны камунізм кудысьці сышоў разам з Ленінам і тымі лёзунгамі. Але маленькая гісторыя не замяніла вялікую, не паспела ці не змагла. І камунізм не вярнуўся, вярнулася ілюзія. Толькі замест светлай будучыні яна заклікала больш працаваць і не думаць пра сваё прыгнечанае становішча, бо гэта зноў стала небяспечна. Усіх, хто сумняваўся ў гэтай ілюзорнасці, назвалі экстрэмістамі, хоць ніхто не мог растлумачыць значэнне гэтага слова. Затое названым экстрэмістамі даводзілася сесці ў турму альбо уцячы за мяжу. Гэта, паўтараю, плён майго ўяўлення, бо нічога гэтага ў рамане няма. Але пра што іншае мог думаць аўтар у сённяшнія часы, ствараючы сваю алегорыю, не ўяўляю. Такім чынам развязка няўхільна набліжаецца. Лёкса разумее, што яна будзе страшнай, ён і жыве гэтым страхам, але часткай свядомасці чапляецца за сваё цяперашняе прывілеяванае становішча. Усё зблытваецца ў ягонай галаве, і ён пытаецца, няўжо тое, што з ім адбываецца, праўда? Што ёсць праўдай? Між тым, калі ён, каралеўскі вястун, прыбег у палац, усе пыталіся ў яго пра вынікі бітвы. Дык мы іх ці яны нас? І ён сказаў, мы іх, хоць ведаў, што насамрэч яны нас. І тое была праўда. Адкуль узялася ідэя сказаць не пра паразу, а пра перамогу? Рэч у тым, што пакуль Лёкса быў на вайне, намеснік, які выконваў абавязкі караля, прыняў закон, які вымагаў вестуна, што прынясе вестку пра паразу, зараз жа павесіць, бо ён сам і ёсць дрэнная вестка. Дрэнную вестку трэба было павесіць.
Але вястун Лёкса пра новы закон, натуральна, не ведаў. І ніхто з тых, хто сустрэўся яму па дарозе, яго не папярэдзіў. Вось калі ўсплывае думка пра добрых людзей у падзагалоўку рамана. Добрыя людзі маўчалі, асудзіўшы яго на смерць. Добрыя людзі. Цэлае каралеўства добрых людзей. Канец цытаты. Тым часам сам Шпуль пачынае ставіцца да людзей не па-людску, пераходзіць звычайныя чырвоныя лініі, і галоўная інтрыга патроху згасае. Калі яшчэ можна было ў нечым спачуваць галоўнаму герою і чакаць развязкі, дык хто ж паспачувае хлусу і забойцу? Дылема Шпуля паварочваецца ў цёмны бок, і ўжо не так важна, як ён, разам з аўтарам, выберацца са сваёй складанай сітуацыі. Шпуль робіць незваротныя крокі. Альгерд Бахарэвіч. Плошча перамогі. Літаратурныя зацемкі. Хто ведаў праўду? Што такое праўда? Хто можа сказаць, што ведае праўду? Няма ніякай праўды, ёсць толькі інфармацыя. Яна вызначае, што праўда, а што не. Канец цытаты. Па аналогіі з нашым жыццём, гэтая інфармацыя ў выніку і ёсць ілюзія. І насамрэч, праўда вызначае, якая інфармацыя праўдзівая, а якая не, а зусім не наадварот. Пра гэта ў кнізе згадвае кароль, які ўспамінае словы свайго намесніка рэгента. Цытую. Рэгент вельмі разумны і шчодры чалавек, хоць і дзіўнаваты. Апошнім часам яго апанавалі нейкія вычварэнскія ідэі. Перад паходам ён днямі і начамі расказваў пра нейкія свае пражэкты. Нейкую, як ён кажа, інфармацыю. Што гэта такое, адзін Бог ведае. Інфармацыя. Бязглуздае слова. Ёсць толькі праўда, суворая праўда. А праўда ў тым, што ўсе загінуць. Канец цытаты. Дзіўна чытаць гэтыя словы, тое, што ты даўно ведаеш, і тое, чаго не ведалі цэлыя пакаленні, для якіх галоўная газета называлася «Правда», а цяпер называецца «Мінская правда», а жывуць прытым людзі ў ілюзіі, не спазнаючы рэальнага жыцця, якое для цябе перадусім. Калі інфармацыя або прапаганда заступае табе святло, на добры лад кніжка «Плошча перамогі» мусіць дапамагчы заблукалым выбрацца на дарогу. Пачаўшы з як бы класычнай казкі пра хлусню і праўду, аўтар звёў усе падзеі да фантасмагорыі, дзе і патанула галоўная інтрыга. Дакладней, зрабіў гэта галоўны герой Лёкса. Ён зрабіў так, каб праўда проста не ўсплыла. А для гэта нікуды не дзенешся, трэба, каб папросту знікла ўсё. І людзі, і падзеі, каб усе сядзелі ў турмах або ўцякалі за мяжу. Трэба, каб наступіў крах. І тады ніхто пра гэта не будзе думаць. Вялікая гісторыя пераменіцца ў малую. У тую, дзе будзе Вераніка. Гэта яна расказала Лёксу, што яго за навіну пра паразу чакае пятля. Гэта яна вучыць яго, як даносіць уладу пра перамогу. Яна яго кахае. Будуць там і гісторыі іншых людзей, якія паверылі Лёксу і даверыліся яму. А ўрэшце ён усялякімі спосабамі пазбавіўся ад іх. Ці прынесла гэта яму шчасце? Сумняваюся.
Такім чынам, я прачытаў раман пра наш час, адлюстраваны ў алегорыях. Асаблівы дзякуй аўтару за класычны правапіс. Яшчэ адну праўду нашай беларускай мовы, а не яе ілюзію.